Добрый день! Наступила восень, і нашыя відэавыпускі навінаў вяртаюцца з летняга адпачынку. Ад нас штотыднёвы агляд найбольш цікавых навінаў Аршаншчыны, ад вас падабайкі, падпіскі і каментары, калі для вас гэта бяспечна. Міні-футбольны Вітэн, ні разу не прагуляўшы, усё адно не прайшоў у асноўную сетку Лігі чэмпіёнаў. Футбольная Ворша не перамагла, але паднялася ў турнірнай табліцы. У многіх гарадах Еўропы на гэтым і ў пачатку наступнага тыдня пройдуць мерапрыемствы ў гонар гадавіны бітвы пад Воршай. Незвычайныя жывёлы і прадметы наносілі траўмы жыхарам нашага рэгіёну. Гэтыя ды іншыя навіны ў нашым сённяшнім эфіры. Аршанскі Вітэн, як чэмпіён Беларусі, прадстаўляў краіну ў лізе чэмпіёнаў, аднак прайсці кваліфікацыйны этап камандзе не ўдалося. Пры гэтым Вітэн паказаў цудоўную гульню і змагаўся да апошняга. Спярша беларусы разграмілі чэмпіёнаў Гібралтару, каманду Еўропа 10-1. Найбольш складаным выявіўся паядынак з нямецкім Вайлемдорфам. Ён расцэньваўся асноўным канкурэнтам. Да апошняга немцы вялі ў ліку, але аршанцы, нягледзячы на выдаленне і, адпаведна, меншую прастору для манеўру, здолелі зраўнаць 3-3. Гэта значыла, што ўсё вырашыць заключны тур. У ім немцы разграмілі гібралтарцаў 15-0. Атрымліваецца, аршанцам была патрэбная перамога з розніцай у 13 галоў, каб заняць першае месца паводле дадатковых паказнікаў, а менавіта розніцы загнаных і прапушчаных галоў. На жаль, у сустрэчы з гаспадарамі групы, балгарскім Леўскім, гэтага дасягнуць не ўдалося. Перавага Вітэну была вельмі адчувальнай, але лік 14-4 дазволіў заняць толькі другое месца ў групе. Вось так, згуляўшы вельмі якасна і мужна, Вітэн усё ж не трапіў у асноўную сетку Лігі чэмпіёнаў. Футбольны клуб Ворша тым часам не здолеў перагуляць Асіповічы. Толькі нічыя 2-2 ў сустрэчы, прычым асіпаўчане мелі больш магчымасцяў вызначыцца. Набраны пункт, тым не менш, дазволіў блакітна-чорным падняцца на адзін радок табліцы з 16 месца на 15 у першай лізе. На 83-м годзе жыцця памёр вядомы футбольны арбітр і інспектар, былы дырэктар спартовага комплексу ў Барані, а яшчэ ў мінулым шпурляр аршанскага старту і баранскага тэмпу Альберт Леанович. Менавіта дзякуючы Леановичу ў Барані ў канцы 60-70-х гадоў мінулага стагоддзя з'явілася сучаснае футбольнае поле, адно з найлепшых у краіне. Гэта стала зарукай будучых вялікіх поспехаў тэмпу на рэспубліканскай арэне. Пазней Леанович працаваў арбітрам на гульнях першынства СССР, суддзю з Барані ведалі па ўсім саюзе, ад Азербайджану і Туркменістану да Малдовы і Эстоніі. Па заканчэнні кар'еры суддзі Леанович застаўся ў футболе, стаў працаваць інспектарам, ацэньваў працу сваіх маладых калег у суддзёўстве гульняў беларускага першынства. Дзякуючы рэкамендацыям Альберта Леановича, рамяство суддзі, напрыклад, прымерыў на сябе Владзімір Сухавараў, вядомы арбітр з Воршы, які пайшоў з жыцця некалькі гадоў таму. Шэраг незвычайных здарэнняў адбыўся ў нашым рэгіёне. Гэта раніцай 28 жніўня ў вёсцы Еўдакімавічы Шклоўскага раёну знайшлі труп 66-гадовага мужчыны. Знікненне заўважылі ягоныя калегі, калі той не выйшаў на працу. Яны ведалі, што той планаваў дапамагаць брату з упарадкаваннем лецішча і паехалі шукаць свайго калегу менавіта ў Еўдакімавічы. Знайшлі ўжо нежывое цела, якое ляжала ў калодзежы. Але гэта не забойства. Следства высунула папярэднюю версію. У час работаў немаладому чалавеку стала кепска, і ён памёр у калодзежы. 30 жніўня ў цэнтры Воршы на паркоўцы побач з дыспансерам спартовай медыцыны адбылася незвычайная аварыя. Невялікі грузавік без удзелу людзей крануўся з месца і ўехаў у легкавік. Але насамрэч гэта не паўстанне машынаў. Відавочна, кіроўца грузавіка ці не паставіў машыну на ручны тормаз, ці ручны тормаз кепска выканаў сваю функцыю. На гэтым тыдні стала вядома пра надзвычайнае здарэнне на чыгунцы. Адбылося яно яшчэ 24 жніўня, але шырокага розгаласу тады не атрымала. Інфармацыю пра яго знайшлі ўдзельнікі супольнасці беларускіх чыгуначнікаў ва ўнутраных дакументах чыгункі. Высветлілася, у час маневровых работаў на станцыі Ворша-Ўсходняя з рэек сышоў цягнік ЧМЭЗ. Ён перавозіў некалькі вагонаў і на стрэлцы зваліўся з каляіны усімі сваімі колавымі парамі. Паводле версіі чыгуначнікаў, адбылося гэта таму, што машыніст не прытармазіў і не пераканаўся ў правільным кірунку мясцовай стрэлкі. Ліквідаваць здарэнне давялося з дапамогай аднаўленчага цягніка. У канцы мінулага тыдня аўтамабільная аварыя адбылася
адбылася каля вёскі Стасева Лёзнінскага району. Вінаватым у аварыі таксама стаў не чалавек. Агромністы лось выскачыў на дарогу ў той час, калі па ёй ехаў жыхар Віцебску на аўтамабілі «Джылі». Жывёла загінула на месцы, чалавек, на шчасце, сур'ёзна не пацярпеў, але бліжэйшым часам будзе займацца капітальным аднаўленнем транспартнага сродку. Вясной сёлета мы часта пісалі пра сутыкненні жывёлаў з машынамі на Аршаншчыне, але для гэтай пары, здаецца, першае падобнае здарэнне. Справа ў тым, што ў лосяў пачынаецца сезон гону, і цяпер яны нярэдка будуць выскокваць на дарогі. Адпаведна, кіроўцам трэба зноў павышаць сваю пільнасць. На трасе М1 каля вёскі Старенка Талачынскага району чалавек пацярпеў ад прылады працы. Дальнабойнік спыніўся, каб замяніць кола на сваёй фуры і скарыстаўся дамкратам. Аднак у час працы дамкрат спружыніў і з вялікай сілай адляцеў у бок свайго ўладальніка. Прылада трапіла мужчыну ў грудную клетку і нанесла яму моцную траўму. Медыкі хуткай дапамогі, якія забралі кіроўцу ў лякарню, дыягнаставалі пнеўматаракс і пералом ключыцы. Пнеўматаракс – небяспечнае наступства траўмы, у выніку якога ў грудзях назапашваецца паветра. Калі не надаць своечасовыя дапамогі, чалавек можа памерці ад такога дыягназу. У дадзеным выпадку ўсё абышлося толькі траўмай. А цяпер, напэўна, самае дзікае здарэнне гэтага тыдня. У вёсцы Валковічы Талачынскага району чалавека забіў дзік. Уладальнік падворку утрымліваў у сваім загоне дзікіх жывёлаў, якіх больш-менш прыручыў. Але прыручыць такіх да канца немагчыма. Адзін з дзікоў 23 жніўня вырваўся з загону і напаў на чалавека, які працаваў побач. Дзік у простым сэнсе парваў мужчыну. Ікламі ён нанёс яму некалькі удараў у пахвіну і нагу. У выніку раны атрымаліся рванымі, і мужчына памёр на месцы ад страты крыві. 8 верасня гадавіна знакамітай бітвы пад Воршай 1514 году. Напэўна, галоўны дзень у календары Воршы. Бо менавіта 8 верасня наш горад згадваецца як месца вайсковай славы і толькі ў станоўчым кантэксце. На гэтым тыдні ўжо з'явілася некалькі афішаў мерапрыемстваў, якія пройдуць у розных еўрапейскіх краінах. На момант запісу гэтага відэа вядома, што ў Беластоку беларуская дыяспара правядзе сваё мерапрыемства ў скверы Вольнай Беларусі. Рыхтуюцца мерапрыемствы і ў Вільні. Літоўская дзяржава правядзе традыцыйнае шэсце ў гонар пераможцаў, якое адбудзецца 8 числа днём і пройдзе ад вострай брамы да кафедральнай плошчы. Гэтым шляхам вярталіся ў сталіцу Вялікага княства ўдзельнікі перамогі. А цяпер вуліцамі горада пройдзе вайсковы аркестр. Беларусы Вільні правядуць набажэнства ў памяць аб князе Канстанціне Астроскім і іншых героях у храме Беларускай праваслаўнай царквы Канстанцінопольскага патрыархату, а затым зладзяць экскурсію па месцах, якія звязаныя з бітвай. Экскурсія пройдзе ў нядзелю 7 верасня і пачнецца о 13 гадзіне. З шэрагу мерапрыемстваў, прымеркаваных да гадавіны, мы апублікуем відэа і фотаматэрыялы. А значыць, гэта добрая нагода падпісацца на нашы сацыяльныя сеткі. Ссылкі под гэтым відэа. А на гэтым у нас усё. Дзякуй вам за ўвагу і заставайцеся з Оршаэу, як Оршаэу застаецца з вами. Слава Воршы! Убачымся на наступным тыдні.